Ну что, вітаночки, чатик, я сподіваюся, что меня чуть. Дайте, калі ласка, знак, что меня чуть. Тихо, кажете, так, зараз нечто придумаем. Так, а теперь... Что у нас теперь? Те ваши уши окей? Те я не кричу там? Зараз придется трошки... Ага, дякую великі. Так. Ці окей? Ці може ще додати? Прийдеться трошки откалібруватися, бо перший стрим. І ніяк складаненько. Будете сьогодні моїми тестіровщиками. Грошей не буде. Пробачьте, тяжкое финансовое становище. Ну что там? Чатик. Где ты, мой чатик? Єй, добренько, ну тоді вітаю усіх, нарешті. Мені вельми приємно, що стільки людей зібралося, то бок більше, ніж один чоловік. Я увогулі, мені дуже страшно, тому що сподівалася, що прийде ну максимум 3 чоловіки, а тут вже во скільки? 12. Капець. Караці, одразу откажу на питанне. Сёння будзе, на жаль, не кіберпанк, таму што кіберпанк амаль што ўровень шоу з Барбі, але Барбі перамагла на 0,7% у галасавалкі. Здаецца, там было 140 галасоў, напэўна, гэта хтосьці адзін быў, хто прагаласаваў за Барбі. Карацей, гэта навука, што кожны ведаў, што ваш голас мае значэнне, як мінімум на маём стрыме. Наступным разам, я спадзяюся, будзе кіберпанк, таму што насамрэч усе з гульняў, якія я пералічыла ў апытанцы, я ва ўсё гэта хачу пагуляць, проста мы насамрэч высветлілі, у якой паслядоўнасці мы будзем глядзець. Ну, калі, канешне, гэта не будзе дуже пачварны стрым, і вы ўсе не дропніце, і будзеце яшчэ мяне глядзець. Вось. Ну, я спадзяюся, ўжо сабралося. Сабраліся ўсе, хто хацеў паглядзець на гэтае. Вось, ўсё. Таму пачнем. Мне цікава, канешне... Яка аудыторыя у мяне сабралася, ці ёсць тут людзі, якія ўвогуле гулялі ў Барбі ў дзяцінстве, як я. Ну, па мне зразумела, я дзяўчынка. І вядома, што гэта была ігра, якая была разлічана на такую аудыторыю. Цікава, ці хто-небудзь ўвогуле кранаўся гэтай шэдэўральнай гульні ў дзяцінстве. Прызнавайцеся. Я нікому не раскажу. Хорніц мог, прызнавайся. Гуляў Барбі ці не? Окей. Так, я гляжу ўжо адзін чалавек. А, ну чаму вы чварэнка да адразу? Лунцік, шыкоўная гуля. Спадзяюся, але я не гуляла, напэўна, я ўжо занадта дарослая, каб застаць лунціка. Вось. Ну, вядома, канешне, гуляць мы будзем неканвенцыянальна, таму што
у Барбі я маю на увазі, тому що мені здається, що уже заголовок вас трошки, може, заінтригував про агромоду, тому що ми будемо робити максимально усрати одзення, тому що можемо. Чому б і ні? Ось, тому, ну, я думаю, вже можна починати. Та-да-да-да-да-да-да-да. Саундборду нема, тому прийдеться самому нешто придумляти з гуком. Так. Ну что? Момент истины. Зараз поглядим, ці все працює, тое, что я учора усталёвывала. Так. Працуй, давай. Sims — гэта цудоўны экспірыенс. Нарэшце вы можаце бачыць мой твар. Вось, я падрыхтавалася трошкі, каб вам было не так сумна глядзець на Барбі. Можаце глядзець на мяне. Вядома, як я ўжо ў твітары папярэджвала, для такой гульні у мяне прыгатаваны, і для такой кампаніі, вядома, у мяне прыгатаваны найкращы напітак зараз. Гэта ліскі квас. Вы можаце запытаць, а чаму ён у бакале? А адказ вельмі просты. Таму што гэтая дзяўчына знаходзіцца ў эміграцыі, таму цёмны ліскі квас для яе гэта проста шыкоўны напітак, які вельмі цяжка дастаць і які п'ецца выключна з бакалу. Ваше здароўечка. За агромоду. Вось. Ну і, думаю, пачнем. Хутчэй за ўсё будуць всякія графічныя артефакты з маім рабочым сталом. Того, как ты выберешь своё Боже. Имя из списка, нажми на кнопку з галочкой. Карацей, хутчэй за ўсё будуць артефакты, таму што у мяне толькі адзін манітор, і гэта вельмі стары ноутбук. Таму будзем неяк рабіць выгляд, што вы нічога не бачылі. Я спадзяюся, што вы будзеце яго рабіць. Вось. Так. У мяне вельмі стары насамрэч ноутбук. Мне падаецца, нават не трэба казаць, якая яго канфігурацыя, таму што, ну, гэта сорам. Я проста афігела, поэтому я стрымлюсь з таго ноутбука, які можа разваліцца проста праз 5 хвілін. І павінны, таму мы павінны цаніць кожны момант, які мы праводзім побач адзін з адным у гэтай цудоўнай кампаніі, таму што, але калі вам цікавыя падрабязнасці, то вядома, карацей, тактавая... После того, как ты выберешь свое имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Дарослые размаўляют. Карацей, тактавая чысціня, чыстата. Напэўна, будзе 2,3 чатырохядзерны працэсар, то бок гэта проста сум і толькі плакаць. Аператыўкі ў мяне толькі 8 гігабайт, і гэта DDR3, вядома, і відэакарта NVIDIA. После того, как ты выберешь своё имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Дарэчы, што па гуку з гульні, таму што я Бардзу. Што? Таму што я вельмі добра чую, мне проста ў вушы крычыць тое, што кажа гульня. Што там у вас з гэтым? Мне цікава. Киберпанк яшчэ будзе. После того, как ты выберешь свое имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Больше, калі ласка. С
скажыце, ці лепей стала. Зараз пачакаем, калі яна яшчэ нешта будзе крычаць. А, ну гэта як быў павінен запусціцца кіберпанк на гэтым ноутбуке. Хацела сказаць, што гэта кусок жалеза, але не, я не буду так... После того, как ты выберешь свое имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Отпишитесь, калі ласка, як там было па гуку. Буду вельмі ўдзячная. Дык вось, а ўсё вельмі проста. У мяне ёсць падпіска на GeForce Now, і, дарэчы, менавіта так я ўвогуле гуляў у гульні сучасныя. Гэта стрымінгавы сервіс. Окей, дзякуй. Дзякуй. Чакаем, калі яна... После того, как ты выберешь свое имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Чакаем, фідбэк. Окей. Карацей, гэты сервіс дазваляе гуляць праз стрымінг у сучаснай гульні з RTX і усім асобным. А гэта не рэклама. Я б хацела, канешне, вельмі, каб гэта была рэклама. После того, как ты выберешь свое имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Зараз. Пачекайте, калі ласачка. Дык вось. NVIDIA GeForce Now, калі ласка, задонатьте мне грошы, я буду вас рэкламаваць усім. Не бясплатна. А то я зараз толькі гэтым бясплатна займаюся. Вось. Калі што, дуже раю, вельмі класны сервіс, калі ў вас ёсць дастаткова добрая... После того, как ты выберешь своё имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Чье имя? Кіберпанк? Ці што? Чье имя? А, боже, пра імя ў гульні, так. Ну, гэта, насамрэч, дуже пасіўная, агрэсіўная гульня. Я думаю, чаму я такая трывожная вырасла, таму што я гуляла вось у гэтае. Вось. Не раю вашым дзецям, калі яны ў вас ёсць. После того, как ты выберешь своё имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Я выберу имя са спісу, калі ласка, не крычы на мяне. Не крычы. Вось. Не змяняецца? Я ўжо кручу, як магу. Зараз пакруцім. Яшчэ трошкі. Так, вы нічога не бачылі. Спадзяюся. Нічога не было. Не было нічога. Я бачу на тэлефоне, але гэтага не было. Вам показалася. Так. Так. Паспрабуем яшчэ раз. Я дуже выбачаюся за гэтыя ўсе тэхнічныя штукі. Дуже няёмка атрымліваецца. Хаця я ведаю, што насамрэч... После того, как ты выберешь своё имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Шмат стрымераў на пачатку стрыму вось гэтым займаюцца, але я спадзявалася, што я ўсё настроіла, уладкавала, што ўсё ў мяне шыкоўна. Окей. Я спадзяюся, што крычаць яно стала трошкі цішэй. После того, как ты выберешь своё имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Крычы на мяне. Ну, я ўжо не ведаю. Шчыра кажучы, я ўжо ўсё, што магу, кручу. Відаць, будзем паміраць усе разам ад крыкаў.
тема Google. После того, как ты выберешь свое имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Может, нечто изменилось? Блин, ну, можно вырубить гук гульни, але это, мне подается, уже будет не так цікаво. Бо он там... Там довольно усратые диалоги есть. Холера. Пассивно-агрессивная гульня. После того, как ты выберешь свое имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Так, окей, давайте попробую лучнее себе зарабить. Але у гульни нема наладу насамрэч, и это... Не глядячи на то, что я дуже хотела, каб яна выпала у апытанцы, уладкаваць все увогуле гэта, каб гульня запустилась и транслявалася, гэта было дуже тяжко. Потому что, ну, аніякіх конфігаў, и яна тупо запускается... У 640 на 480, нават не у вакне, а на цалы экран, і з гэтым нічога няма, немажліва нічога зрабіць, таму прыйшлося тупо кастылямі нейкімі ўсё вырашаць. Не лепшая гульня для стримов, карацей. Але я вось такая упёртая. Так. Ну что, спадзяюся, я уже выкрутила микрофон на максималке, наколькі я толькі могла. Таму... Спадзяюся, што хаця б мне чуваць будзе лепш. Толькі каб гульня не крычала. Супер. Добра, што хаця б мне добра чуваць, але прывітанне, Женя. Але ты просто яшчэ не чуў, як крычыць гульня. У чаціку ўжо сказалі, што яна пасіўна-агрэсіўна крычыць, і я цалкам згодная з гэтым тезісам. Крычыць яна бязлітасна. Добра. Спрабуем зноў. Адчуваю сябе нейкай старай бабкай, якая намагаецца разабрацца ў усіх гэтых прыладах і прыкладаннях. Таму што апошні раз я стрымела ў 2016, напэўна, і гэта ўсё было цалкам іншыя рэчы. Дарэчы, я таксама амаль ні ў чым не разабралася тады. Зараз стала прасцей, але разам з гэтым... Я не знаходжу нічога такого ўжо знаёмага для мяне. Карацей, я бабка. Так. Зноў правіраем, ці крычыць на нас гульня. Не крычы, калі ласачка. После того, как ты выберешь своё имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Ну что там? Минус вушить, и будем жить. А як? Холера. Ну як так-то? Не счастить неяк увогуле. Просто за що? Это все белорусофобия.
Блін, я, калі яна гу, так гучыць, ну, блін. Я не ведаю, як моц я на яно вам б'е па вушах, таму што я ў сабе выкруціла ўжо амаль. Просто да нізу я амаль не чую, што там творыцца. У мікшары я таксама выкруціла на ніз, таму просто сакрэтная тайна. Ну добра, правіраем апошні раз, калі не, я буду намагацца вырубіць звук у гук у гульні. Што будзе дуже прыкра, але спадзяюся, што перажывем. Што там паўгадзіны стрыма прайшло. Яны ўсё адно. После того, как ты выберешь своё имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Нервова пью квас. Ой, не, не ўжо яно працягвае гэта рабіць. А. После того, как Барби. Ты выберешь своё имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Барби, гэта персонал атак. Stop it. Зараз яшчэ высветліцца, што я не магу вырубіць. Вось будзе смешна, канешне. Таму што гэта старая гульня, і ёй увогуле сраць на тое, што я раблю. Так. Гэта няправда. Гэта было даўно і няправда. Я ўжо даўно не праграмістка. Я старая багема, журфак. Дапамажыце, кампуктеры, гэта складана. Камплюхтары, кампуктеры. О, да нас яшчэ котачка далучылася. Welcome. Добра, цяпер спадзяюся, што гука не будзе ўвогуле, а калі ён будзе, то я буду плакаць, а потым спрабаваць уключыць кіберпанк. Таму што, можа, гэта ўжо быў лёс. Але спадзяюся, што не. Не крычы, калі ласачка. А, наконт Dragon Age. Насамрэч я не вызначылася, я магу ў любую гуляць. Я спадзявалася, што калі Dragon Age бяруць... После того, как ты выберешь своё имя из списка, нажми на кнопку с галочкой. Яна ўсё адно крычыць. А! А! За шо? Карацей, на конт драганягі, я спадзявалася, што калі я бяру драганягу, то мы зможам ужо ў новай апытанцы высветліць, якая канкрэтна частка драганягі вас цікавіць больш за ўсё, таму што мне з большасці індыферэнтна, якая драганяга. Я люблю ўсе па-свойму, нават другую, хаця да другую мяне шмат пытанняў. Вось. Окей. Okay.
усе часткі. Ну, усе часткі ва ўсе часткі гуляць, ці што? Хочаце вялікі walk-through, праходжанне усіх частак, гэта будзе надоўга. О, марафон. Ах. Не, ну можна, канешне, тэарэтычна, але вы не абралі ў апытанцы, таму няма. Прабачце. Так сталася, гістарычна склалася. Дарэчы, можаце ў чаціку, пакуль я тут займаюся наладкамі, можаце ў чаціку напісаць, якая ваша частка любімая ў драганяе. У мяне, напрыклад, напэўна, першая, ўсё ж такі класіка. Люблю першую, не магу. Дуже спачуваю ўсім, хто абраў Ведзьмара. Насамрэч я спадзявалася, што за Ведзьмара будзе больш галасоў, таму што, гэта ж класна, Ведзьмар на польскай мове. Класна. Абсалютна кананічна. Так, я вырубіла гук. Мы трошкі пачакаем, ці будзе яно крычаць, бо я ўжо вырубіла гук усюды, дзе магла. Ці будзе, ці не будзе. Давай, Барбі, скажы мне нешта, хаця б што-небудзь. Давай, скажы мне пра імя, скажы. Ага. Всё. Яна нічога не скажа. Гэта супер. Значыцца, мы пазбавіліся ад яе кампаніі. Таксама мы пазбавіліся ад шыкоўнай, вельмі крынжовай музыкі ў гэтай гульні. Вось. Але што ёсць, то ёсць. Ага. Так, трэці насамрэч больш цікава візуальна. Але мне больш візуальна падаецца нават лепшая другая частка, маю на ўвазе драганягу, таму што мне падаецца, што да трэцяй частцы ўсё ж такі больш папсова ўсе дызайны выглядаюць, нават эльфы, мне эльфы ў другой часткі падабаюцца значна больш, таму што яны там менш падобныя да людзей, трошкі ў іх ёсць такое, не чалавечы ў дызайне, у трэцяй частцы ад гэтага пазбавіліся, яны зноў выглядаюць як людзі з доўгімі вушамі, што для мяне даунгрэйд, канешне, проста непрымальны. Добра, мне падаецца, тады будзем ствараць імя нашага дызайнера ці дызайнеркі. Вось, як назавем? Пасіўна-агрэсіўнай Барбі, каб спадабалася. Мы, канешне, не пачуем больш яе за ўваг. Але ёсць які ідэі, а то назаву аграбаемай. Я магу. Давайце. Як назваць? Окей. Гэта шыкоўны варыянт. Я нават не буду іншы глядзець, таму што гэта клас. Мне здаецца, шмоткі такога дызайнера нам усім патрэбны, і ўсе будуць купляць. Крацей, паехалі. Зараз нас чакае вельмі даўгая кат-сцэна з туторыялам, якую нельга скіпануць. Вось калі вы думалі, што ў кіберпанкі вельмі душны туторыял да першых апгрейдаў, калі з'явілася магчымасць заскіпаць іх, то вы памыляецеся дужа, таму што вось гэта самы душны, нескіпаемы туторыял. Просто паглядзіце на гэтыя анімацыі. У
нейкім 2006 годзе мне падавалася, што гэта будучыня, якія мадэлькі, персанажы, просто глядзіце, нават пальцы розныя, паадзінкі. Які графон. А вам кіберпанк патрэбны был? Што па тэлікам? Ну зараз паглядзім. Гэта геаметрычныя формы. Я не буду развіваць гэтую думку, якія менавіта гэта формы, ну, і што яны нагадваюць. Так, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Я вось зараз не магу расслабіцца і такая, ай, давайте паслухаем, што яны там кажуць, а я пакуль пап'ю свой квас, а вось не. Хаця насамрэч я амаль... На память, памятаю их диалог, могла огучить, але уже окей. Уже шанс просраны, тому почне. Карацей, тут увогуле механика такая, что треба рабіць всякие стройчики под тему, якую задаюць, и рабіць модные показы с гэтыми стройчиками, якія надызайнерили, вось. Потым здымачкі там, вось гэта ўсё. Карацей, 10 з 10 геймплей на кончыках пальцаў. Дарэчы, таксама ў маёй маці былі такія ніткі. Але вось тэкстурак недастаткова, іх увогуле, мне падаецца, там няма. Каб зразумець, што гэта ніткі, ці проста нейкія... формы, якія накідалі просто распрацоўшчыкі, каб там нешта было. Ну окей. Першая тэма, дарэчы, вось гэта вось значыцца, што гэта school spirit, то бок дух школкі. Вядома, я ў школцы была ўжо больш за 10 год таму, бо я старая. Вось, але я дагэтуль памятаю, што такое апранацца ў беларускай школе і якія правілы ў школьнай форме. Як там казалі завуч, белы верх, чорны ніз, будзем зараз збіраць шыкоўны лук, каб пайсці ў школку беларускую. Падказвайце па дызайне, калі будзе not accurate enough. Вось. Ну зараз возьмем світары, канешне, бо холодна зараз. Дуже зімна на вуліцы, а вось у світары сіжу і ў кугурумі, і холодна ўсё адно у носках, шкарпэтках. Так, возьмем штанішкі, бо зімна. Вось тут ёсць всякія патэрны, якімі можна заліць. Чорнага няма, і гэта прыкра. Завуч у школу не пусціць. Вось чорны. Вось гэта тое, што нам патрэбна. Оп. Вось цяпер нас да хаты не адправяць. Оп. Оп. Мне падаецца, што шыкоўна. Але што яшчэ можа быць лепш, каб проста захапіць сардэчка завуча ці... настаўніка, які стаіць на першым паверсе, ды дзяжурыць за тым, каб усе дзеці ў школе былі ў форме. У мяне, дарэчы, так і было. Піянерскі галстук, канешне. А, глядзіце. Сразу бачна, хто тут атрымлівае дзясяткі. Удзельнічаючы ў такіх мерапрыемствах. А? А?
Толькі не кажыце мне, што гэта не стыль. Просто piece of art. Гучы і Прада, прабачце. Ну, і вядома, можна аднёрчку сюды дадаць. Не, дзясятачку, каб усе выкладчыкі ведалі, выкладчыкі, настаўнікі, навошта гэта ўсё вось зроблена для дзясятачкі. Так. Ну, другі строй зробім сукеначку, каб не надзяўбліся, што няма спадніцы нічога, ніяк дзяўчынка выглядаем. Пагналі. Мне падаецца, што гэта амаль на грані, але можа пракаціць такі лук. Канешне, наяўнасць чырвонага і белага гэта дужа экстрэмісцкі і могуць выгнаць, але мы рызыковыя тут, спадзяюся, нас не напужаць. У нас ужо ёсць сапраўдны лук, які спадабаецца ўсім настаўнікам, проста супер топавы, а гэта ў нас для душы будзе. Так, шо ў нас тут яшчэ ёсць? Можа мне ўключыць музыку на фон, каб вам было не сумна? Як думаеце? А то я тут сижу ў цішыні, мне сумна, дарэч. Вам, можа, маё балбатанне цікава слухаць, але няма вось. Ашушэння не те. Зараз дадам. Вы нічога не кажаце, таму я буду лічыць, што гэта ўсё было... Ага, ўсё, окей. Згадзіліся? Окей, супер. Так. Зараз яшчэ, можа, і падкручу, можа, ўсё адно паспрабую вярнуць гук з гульні. Ну, я ж не магу. Берагіце вушы. Так. У сэнсе, як адбыўся пераход ад Барбі да гульняў о пытанцы. Я трошкі не зразумела пытанне. Кшталту, чаму там ёсць кіберпанк, Ведзьмар, Dragon Age і Барбі? Когда тебе захочется посмотреть, как смотрится какая-то вещь, просто нажми на кнопку вешалку. А, шалку, чему... Я на самом деле у детей гуляла не только Барби, я гуляла и Электрончик. Просто Барби. Когда тебе захочется посмотреть, как смотрится какая-то вещь, да. Просто нажми на кнопку вешалку. Ага, окей. Я зразумела. Барби не хоча. Выбачаюся. Так. Барби не спрацоўнічаў воля ніяк.
я ёй давярала, а яна не супрацоўнічае. Окей, значит, забіваем Барбі і ўключаем музычку. Больш прыемную. Давай по новой, Миша. Всю херня. Так. Так, ну я ж кажу, музыка просто суперская. Мы шмат чаго губляем. Простое, что не чуем, что там у Барби отбывается. Ці вы маете на увазе мою музыку, якая зараз фоном? Дарэчы, як там яна? Не перашкаджаю? Признавайтесь. Че ничего не изменилось для вас? Тишиня, холера. Я не хочу, как была тишиня, я хочу, как была музычка на фоне. Приемная. Ось я вам зараз уключила. Давайте признавайтесь, ці ёсць музыка ці не. Блін. Ну як так-то? Ну, значит, ва ўсіх няма. Ну что, ничего не з'явилося? Я уже гляжу, у нас 9 человек глядеть, люди не вытрымали музыки и Барби. А, ну добренько. Не отрымливается, так не отрымливается. Значит, трошки погуляем еще у эту цудовную гульню. И будем гулять у киберпанк. Хотя, окей. Халера з ёй. А не мне гэта не приносить счастья, а не вам. Вось тому зараз будем запускать киберпанк. Тому что все, лёс так склаўся. Что не будзе у нас Барби. Барби не хоча. Так. Так, дарэчы, далей буду адказваць на пытанне. Крыцей, я ўсё жыццё гуляла не толькі ў Барбі, я пачынала. Мне здаецца, у мяне першыя гульні былі гэта шутаны якраз і платформеры. І Барбі наадварот для мяне было такім адкрыццём, типа, што? Халера, а гульні могуць быць для дзяўчынак? Нічога сабе, дайце 2. Вось. Не, дарэчы, можна і на тэлефоне запусціць музыку, але я ўжо зачыніла Барбі і будзем гуляць у кіберпанк, падаецца. Вось, і карацей, для мяне больш характэрна было гуляць у шутаны, чым у Барбі.
Ну, цяпер ужо здаецца сітуацыя адваротная, таму што я ўжо старая стала. Хочацца, каб чыловыя былі гульні, вось гэта ўсё. Так. Дуже выбачаюся, зараз паціху, пахуценькаму зробім. Так. Трошкі трэба лэйаўт памяняць. Так. Дзед крычыць. Так. О, цяжка. Так, ну здаецца, нешта разабралася. Будзе дужа смешна. А. Зараз музыка ёсць. Напэўна, яна павінна была з'явіцца. Канешне, былі і Квака, і КС. Дарэчы, у Quake 3 Arena я дужа любіла ганяць. Нават у нейкі час яна мне падабалася больш, чым КС, але КС 1.6 гэта проста топчык. Проста лепшае, што можа быць. Можна было запусціць, дарэчы, КС-шку. Мне здаецца, гэта было бы больш прадуктыўна, чым Барбі, якая ўвогуле не супрацоўнічае з намі сёння. Вось. Так. Мне падаецца, амаль кожны, хто ў той час, калі я была дзіцём, меў камп'ютар і спрабаваў гуляць у гульні, граў у КС і Кваку. Я дужа здзіўлюся, калі будуць людзі, якія не гулялі ў 2005-м нейкім у КС, чым вы займаліся. Што здарылася ў вашым жыцці? Што няма ані КС, ані Кваки? Ну, мабыць, вы ў GTA San Andreas гулялі. Яна ў 5-м ці 4-м выйшла. Хадзілі на ноч, куды... А, спадар мае на ўвазе кампутарныя клубы, ці што? Не, всё, пытанняў ноль, трэці Варкрафт, гэта топчык. Ох, я толькі, насамрэч, мне дастаткова ўспомніць толькі, як выглядае галоўнае меню і якая там музыка, і ўсё, у мяне проста дрыжыкі, таму што... Гэта проста гульня, напэўна, она адзіная вось такая, што мне вось дастаткова ўспомніць проста, як яна выглядае, каб мяне проста праняло настальгіяй так і камбэкнула ў часе, так быццам бы ўжо ўсё. Я знова ў дзяцінстве, знова гэты вялікі манітор, карацей, проста слоў няма. Я не ведаю чаму, таму што я не вельмі шмат гуляла ў трэці Варкрафт, але... Чамусьці вот так сталася, нешта было ў ёй такое атмасфернае, што ані трэція героі, ані КС вось не вяртаюць мяне гэтае пачуцці, вось так. Ага, у 2005-м NFS Most Wanted выйшла. Мне падавалася, яна выйшла ўсю. То бок гэта ўжо амаль 20 год таму. 17, але... Божачкі. Я адчуваю сябе старой. За шо? Гэта сумна. Трэба было замест Барбі ставіць у апытанцы трэці Варкрафт.
Але яго бы прыйшлося з торрента пампаваць. Хаця я і ў Барбі з торрента пампавала, але ну, гэта не так этычна. Бо ўсё ж такі раней можна было набыць у Батлнэце нармальную трэці Варкрафт. Цяпер вядома, гэта забаронена. Так, зараз у мяне ў фоне запусціцца кіберпанк, я спадзяюся. Напэўна, у вас будзе крычаць у вушы. Калі ласка, если... калі закрычыць, калі ласачка напішыце, будзем калібравацца. Можа быць, у наступны раз будзе Warcraft 3, ўсё ж такі. Мне сапраўды таксама на сэрцайку дуже тёпла стала. Доброе утро, Night City! Так, пробачьте... Так, ці нормальный гук. Пробачьте за российскую. Зараз переключимся. Супер. Так что все готовы. Зараз тады будзе відео. Не сделает ни хрена. А вот Санта Доминго отрубила свет. Очевидно, нетранеры снова резвятся в электросети. Так. В Вестбруке травматим отскребает от асфальта жертв очередного киберпсиха. Ага. А Пасифика, ну, Пасифика есть Пасифика. С вами, как всегда, был Стэн. Впереди так, уже по вину у вас будет показаться. Мечты. Тине. А, все, зрозумела, в чем проблемка была. Стало гучно, калі у меню зайшло, ці што? Просто я нічого не мяняла, я не разумею, як... Окей, зараз я паспрабую зрабіць трошкі цішэй. Так, пінгуйце мне, ці становіцца цішэй. Ага, то бок меню вам дало па вушах. Добра, мы можам проста ў гульні... Так, напэўна, мяне не чуеце зараз добра. Я ў гульні проста гук пастаўлю пацішэй. Гэта павінна нам дапамагчы. Я ўжо забылася, што тут налады ёсць пасля Барбі. Боже, барані. Так... Так, ці стала лепей? Спадзяюся, што павінна было стаць лепей. Так, занадта ціха, окей. Зараз трохі падбярэм гук. Так, цяпер кажыце. Зараз амаль не будзе музыкі, на жаль, мы не зможам праверыць, прыйдзецца трошкі пачакаць, напэўна. Хаця, а, тут ёсць тэст. Окей. Yeah.
признавайтесь. Як там? Холера на углу. Так. Телепей стало. Ну что там? Як лучше? Минус тени. Як гэта атрымліваецца, што няма залатой сярэдзіны? Хтосьці кажа, што мяне чутно, а музыкі не. Хтосьці кажа, што гульню трошкі яшчэ цішэй трэба зрабіць. Што адбываецца? Дапамажыце. Нешта змянілася ў лепшы бок ці не? Халера. Я калі рыхтавалася да стрыма, я так перажывала за візуал, за тое, каб усё было добра бачна, што мне падавалася, што з гукам будзе ўсё проста ідэальна. А бяда прыйшла адтуль, дзе не чакалі. Як гэта сталася, халера яго ведае. Выдавалася на тэстах, што ўсё шыкоўна. Welcome to the club, котка. Так.
такое пачуццё, бы ёсць толькі два варыянты: гульня б'е па вушах і гульня не чуецца нікім увогуле. Дайце апдейт, калі ласачка, ці нешта змянілася, ці можа мне пайсці на паўгадзіны і рабіць гэтая налада, каб вы ўжо не цярпелі тут. Халера. Добренька, давайте я тады паставлю стрым на паузу і вернуся, напэўна. Спадзяюся, што праз хвілінак 10 разбяруся, што тут за праблема, бо пакуль што відавочнага рашэння ў мяне няма, гэта вельмі дзіўна. Вось, я вернуся, не збягайце.